Марына Савельева – камандзір педагагічнага атрада ў дзіцячым аздараўленчым лагеры «Вярба». Дзень дзяўчыны распісаны амаль па хвілінах. Арганізаваць конкурс ці спартыўнае спаборніцтва, намаляваць газету і, галоўнае, знайсці падыход да кожнага хлопчыка і дзяўчынкі. За эти пару дней у меня появились новые знакомые, новые друзья. Педагоги очень помогают, сплощают коллектив. Дети, они все разные. И их надо как-то собрать, сплотить это все в одну семью на 21 день. Станоўча ацэньвае работу молодых специалистов и кіраўніцтва лагера. Мы сотрудничаем очень давно со студенческим отрядом. И все 3 смены мы принимаем их. И, в принципе, очень доволен студентами. Каждую смену молодцы. Новые идеи. Дети очень любят их. Усяго на час летніх канікул плануецца працаўладкаваць больш за 5000 студэнтаў. Пералік вакансій для моладзі вялікі. Чакаюць юнакоў і дзяўчат у педагагічных, будаўнічых і сервісных атрадах. Запрашаюць на работу і ў сельскую гаспадарку. Адносна новы накірунак экалагічны. Маладыя людзі будуць працаваць у лясніцтвах в области. У нас приоритетным направлением в деятельности студенческих отрядов является наша молодежная стройка, строительство атомной электростанции. Здесь уже с начала года отработало более 200 ребят Брестского государственного технического университета и продолжают трудиться на этом объекте. В городе Бресте молодежной стройкой объявлено строительство западного обхода города Бреста, где тоже планируют трудоустроить более 100 человек. До рэчы, геаграфія працаўладкавання не абмяжоўваецца толькі нашай краінай. Упершыню плануецца накіраваць больш за 500 студэнтаў у Рэспубліку Польша. Буквально неделю назад мы сформировали и отправили первый международный отряд в Польшу, который будет трудиться в Люблинском воеводстве, это в Бярском повяте Республики Польша, это в целом воеводстве в сфере сельского хозяйства, строительной работы. Тых студэнтаў, хто толькі збіраецца знайсці працу летам, чакаюць у тэрытарыяльных камітэтах БРСМ. Трэці працоўны семестр працягнецца да 1 кастрычніка.